Тайвань сёння на слыху ў кожнага з нас, паколькі там знаходзіцца геапалітычны пункт напружання, каля якога канцэнтруюцца інтарэсы ядзерных дзяржаваў. Менавіта на Тайвані, як кажуць неўзабаве, адбудзецца прамое сутыкненне Злучаных Штатаў з Кітаем. Гэта сусветны цэнтр вытворчасці мікрапрацэсараў і аснова магутнасці заходняга інфармацыйнага свету. Востраў каля ўзбярэжжа Кітая з не зусім зразумелым статусам. Ці то дзяржава, ці незалежная, ці самаабвешчаная. Яе не прызнаюць дэ-юрэ, хаця дэ-факта паважаюць і гандлююць. Калісьці яна і была ўсім Кітаем, хаця ў тыя часы і сам Кітай Кітаем не быў. Аднак Тайвань і зараз лічыць Кітаем менавіта сябе. Ну як, заблыталіся? Не дзіўна, бо Тайвань адно з самых дзіўных утварэнняў сучаснага свету. Калі мы паглядзім на тое, дзе ён размяшчаецца, усё адразу стане зразумела, бо ад узбярэжжа Кітая востраў аддзяляе вузкі Тайваньскі праліў. А гэта дарога ў паўднёва-кітайскае мора і далей у Індыю, Афрыку і Блізкі ўсход. Ну а на поўнач ад вострава мы бачым Жоўтае мора, галоўны марскі хаб Кітая, шлях з якога ўласна і праходзіць праз Тайвань. І зусім побач на захадзе пачынаюцца паўднёвыя японскія астравы. Так што разам Японія і Тайвань блакуюць большасць берагавой лініі Кітая. Менавіта таму кітайцы намагаліся захапіць Тайвань яшчэ ў 200-х гадах нашай эры. Востраў тады быў населены народам Гаашань, які з'яўляецца часткай так званых аўстранезійскіх народаў. Сёння на востраве жыве больш за 500 000 абарыгенаў, астатнія кітайцы. Бо ў 610 годзе кітайцы такі паставілі востраў пад свой кантроль, а ў 11 стагоддзі далучылі яго да сваёй дзяржавы і з мацерыка пачалі актыўна перасяляцца на востраў. Напрыканцы 15 стагоддзя партугальцы пачалі актыўна гандляваць з Кітаем і засноўваць на акіянскім узбярэжжы свае гандлёвыя факторыі. Яны назвалі востраў Фармоза, што азначае прыгожы. Галандская Ост-індыйская кампанія стварыла на поўдні калонію з назвай Галандская Фармоза. Гэта была база для гандлю на востраве, а таксама з суседнімі Японіяй і Кітаем. На паўночным узбярэжжы ўзнікла іспанская Фармоза пад каронай іспанскіх Габсбургаў. За 20 гадоў галандцы ўзялі пад свой кантроль увесь востраў. Кантынентальны Кітай у той час захапілі маньчжуры, народ з паўночнага ўсходу, а кітайскі военачальнік Чжэн Чэнгун, які кіраваў вайной супраць маньчжураў на поўдні, пасля паразы перабраўся на Фармозу, прагнаў адтуль галандскіх купцоў і заснаваў уласную дзяржаву прыхільнікаў кітайскай дынастыі Мін. То бок, такі сабе Кітай у эміграцыі. Дзяржава называлася Дунін, што значыць супакой на ўсходзе. Так кітайцы тады называлі востраў Тайвань. Ну а сталіцу сваю Чжэн размясціў у горадзе Тайнань на поўдні выспы. Тайнань па-кітайску азначае паўднёвая вежа. І менавіта ад скажэння гэтай назвы паходзіць сённяшняя назва вострава – Тайнань, Тайвань, дзе іерогліф Нань, то бок паўднёвы, замяніў іерогліф Ван, то бок заліў. Але ў 1683 годзе востраў зноў стаў часткай кітайскай дзяржавы. Цяпер ужо маньчжурскай дынастыі Цын. Аднак цынская акупацыя не забіла баявы дух прыхільнікаў старай кітайскай дзяржаўнасці. Яны ў 1721 годзе паднялі паўстанне на чале з чалавекам па імені Чжу Ігуй, якога лічылі нашчадкам дынастыі Мін. Паўстанцы прагналі з вострава маньчжураў і аднавілі там кіраванне дынастыі Мін. Аднак ненадоўга, бо паўстанцы хутка перасварыліся, пачалі ваяваць адзін з адным і былі разгроблены карнымі войскамі з кантынентальнага цынскага Кітая. Паўстанне паўтарылася праз 6 дзесяткаў гадоў. Аднак неўдала. Затое ў 30-40-х гадах 19 стагоддзя тайванцы ізноў спрабавалі аднавіць сабе імперыю Мін. Розныя паўстанцы ваявалі на працягу 2 дзесяткаў гадоў. Заўважце гэты момант. Імперія Мін ужо 200 гадоў няма. Кітаем кіруе маньчжурская дынастыя Цын, а вось на Тайвані ўсё яшчэ лічыць сабе часткай старой імперыі. Аднак неўзабаве японцы захапілі поўдзень Тайваня, выкарыстаўшы як казус белі, то бок паставу для вайны забойства мясцовымі жыхарамі японскіх маракоў, якіх прыбіла штормам да берага. Аддаць захопленыя самураі пагадзіліся толькі ў абмен на салідныя рэпарацыі. У 1884 годзе на поўначы вострава высадзіліся французы, бо ішла франка-кітайская вайна за валоданне В'етнаму. У выніку яе кітайцы саступілі французам в'етнамскія землі, а тыя пакінулі Тайвань. Саступкі кітайцаў шмат у чым вызначаліся ціскам з боку Японіі, якая мела ўласныя планы на іх узбярэжжы. І часткай гэтых планаў быў Тайвань, які японцы неўзабаве зноў захапілі.
Так востраў стаў японскім. З'яўленне новых каланізатараў зусім не парадавала мясцовае кітайскае насельніцтва. У адказ на падпісанне Кітаем дамовы з тэрытарыяльнымі саступкамі на востраве пачаліся пратэсты, падчас якіх кітайская адміністрацыя Тайваня абвясціла пра выхад са складу імперіі Цын і ўтварэнне незалежнай рэспублікі Тайвань. Гісторыя рэспублікі трывала 5 месяцаў, бо японцы хутка разграмілі паўстанцаў, на баку якіх, нягледзячы на мірную дамову, ваявалі кітайскія часткі. Гэта была тыповая аперацыя пад прыкрыццём. Маўляў, рэспубліка Тайвань, у адрозненне ад Кітая, ні з кім дамоў не падпісывала і змагаецца за незалежнасць. Ну а кітайскія войскі, як саюзнікі, падтрымліваюць яе права на самавызначэнне. Але нягледзячы ні на што, наступныя 50 гадоў Тайвань правёў у складзе імператарскай Японіі у статусе тайваньскага генерал-губернатарства, тэрыторыі якой кіруе ваенная адміністрацыя. У 1927 годзе лідар кітайскай партыі Гаміндан Чан Кайшы змог адваяваць у японцаў вялікія тэрыторыі матэрыковага Кітая і абвясціць там кітайскую рэспубліку, якая атрымала міжнароднае прызнанне. Японія адказала прамой агрэсіяй, захапіўшы Маньчжурыю і ўвесь усход краіны. Урад Гаміндана замацаваўся ў цэнтры правінцыі Чунцын, а камуністы на чале з Мао Цзэдунам паўночні у Чэньцы. Для сумеснай барацьбы супраць японцаў апошнія заключылі паміж сабой перамір'е. У Другой сусветнай вайне Японія стала супернікам былых саюзнікаў у першай – США і Вялікай Брытаніі. Таму Чан Кайшы абвясціў, што ўсе замасаваныя калісьці за Японіяй тэрыторыі Кітая, у тым ліку і Тайвань, пераходзяць пад уладу яго ўрада. Жэст быў хутчэй сімвалічны, але ні Вашынгтон, ні Лондан не запярэчалі, а значыць прызналі яго. Тайвань ператварыўся ў марскую базу ваенных сіл Японіі, якія атакавалі кітайскія порты. Эканоміку ж вострава японцы перавялі з традыцыйных сельскагаспадарчых на прамысловыя рэйкі. Акрамя таго, больш за 200 тысячаў жыхароў выспы далучылі ў японскую армію у якасці небаявых сілаў. Урэшце чвэрць з іх загінула або прапала без вестак. Некалькі тысячаў жанчын былі задзейнічаныя ў сістэме сексуальнага абслугоўвання японскага войска. Саюзнікі пастаянна бамбілі Тайвань, у выніку чаго той страціў 40% вытворчасці, 60% чыгунак і 3/4 электрастанцыі. У 45-м Японія капітулявала. Вярхоўнае галоўнакамандаванне саюзных сілаў загадала японскім войскам на кантынентальным Кітаі і Тайвані здацца войскам Гаміндана, а сам востраў перадала пад адміністрацыйны кантроль яго ўраду. Вось ён вынік нібыта сімвалічнага, а насамрэч вельмі своечасовага жэсту Чан Кайшы. Улада Гаміндана узялася наводзіць на востраве свой лад так імкліва, што ў выніку 28 лютага 1947 году тут успыхнула паўстанне, пазней названае Разня 228 ад амерыканскага запісу даты 0228. Усё пачалося са збіцця сілавікамі гандляркі кантрабанднымі цыгарэтамі, а скончылася ўвядзеннем войскаў для утаймавання насельніцтва і дзесяткамі тысячаў забітых. А ў кантынентальным Кітаі распачалася маштабная грамадзянская вайна, у якой СССР падтрымаў камуністаў на чале з Мао Цзэдунам. У выніку армія Чан Кайшы пачала зазнаваць сістэмныя паразы. Гэта падштурхнула яго да ідэі, па прыкладзе згаданага намі ў пачатку Чэн Чыгуна, перабрацца на Тайвань. На працягу другой паловы 49-га, пакуль войскі на кантыненце адбіваліся ад камуністаў, на востраў вывозіліся каштоўнасці: залаты запас, старажытныя рэліквіі, музейныя экспанаты, навуковыя установы, навучальныя установы і дзяржаўныя структуры. Адным словам, гэта былі не панічныя ўсёкі, а сістэмны, добра спланаваны пераезд. Новай часовай сталіцай Кітая стаў горад Тайбэй на поўначы вострава. На Тайвань перабраліся больш за 1 мільён асобаў, у тым ліку войска, урад, парламент, прадпрыемцы, дзеячы культуры і адукацыі. Як сцвярджаюць зараз праціўнікі камуністаў, менавіта гэта выратавала найвялікшыя каштоўнасці і эліты Кітая ад знішчэння падчас культурнай рэвалюцыі Мао Цзэдуна ў 60-70, і з імі цяжка не пагадзіцца. Аднак для дасягнення сапраўднай бяспекі патрэбныя былі парадак і спакой на самім Тайвані. Але тое насельніцтва, як мы ўжо азначалі, не было ў захапленні ад палітыкі Гаміндана, і Чан Кайшы вырашыў абвясціць на востраве ваеннае становішча, якое трывала аж да 1987 году, то бок амаль 40 гадоў, і стала самым працяглым ваенным становішчам за ўсю гісторыю чалавецтва. Пад прыкрыццём ваеннага становішча і адбылося перабазаванне ўрада Кітайскай рэспублікі на Тайвань, якое завершылася ў снежні 49-го, але звычайныя людзі працягвалі перабірацца з кантынента аж да серадзіны 50
60-х гадоў. Улада Чан Кайшы планавала адваяваць Кітай у камуністаў, і гэты план авансам называлі нацыянальнай славай. Аднак тут гамінданаўцы яўна паспяшаліся, бо пасля некалькіх няўдалых дэсантаў ад нацыянальнай славы ім давялося адмовіцца. З таго часу на мапе свету паўсталі два Кітая: міжнародна прызнаная Кітайская рэспубліка пад кіраўніцтвам нацыяналіста Чан Кайшы на Тайвані і Кітайская народная рэспубліка, абвешаная камуністам Мао Цзэдунам у Пекіне. У 1951 годзе у Сан-Францыска была падпісана мірная дамова паміж Японіяй і антыгітлераўскай кааліцыяй. Аднак пераможцы тым часам паспелі падзяліцца на два варожыя лагеры. Таму сацыялістычная краіна Японіі, а таксама Кітайская народная рэспубліка таварыша Мао і Кітайская рэспубліка генералісімуса Чай Каншы дамову не падпісалі. Савецкі Саюз адмовіўся яго падпісваць, а кітайцаў проста не запрасілі. Па ўмовах дамовы Японія губляла ўладу над захопленымі тэрыторыямі, сярод якіх быў і Тайвань. І тут востраў літаральна завіс у паветры. Японія яго страціла, а ніводная іншая краіна яго не атрымала. На гэтым сутыкненні і дагэтуль грунтуецца асаблівы статус Тайваня. А ў тыя часы Кітайская рэспубліка Чан Кайшы была засноўніцай ААН і, увага, адной з 5 пастаянных удзельніц Рады бяспекі. Ну, а камуністычны Кітай прызнавалі толькі краіны сацыялістычнага лагера. Кітайская рэспубліка засяродзілася на стварэнні абароны, бо разумела, што камуністы ніколі не пакінуць яе ў супакоі. І сапраўды першыя ваенныя сутыкненні адбыліся ўжо ў 54-м, калі КНР заявіла пра неабходнасць вызваліць Тайвань. Але тут умешаліся ЗША, якія падпісалі дамову з Кітайскай рэспублікай пра ўзаемную абарону. Пекін паспрабаваў свае сілы на астравах пад юрысдыкцыяй Кітайскай рэспублікі, але атрымаў адпор. ЗША ўзяліся за мадэрнізацыю эканомікі Тайваня. Аграрная рэформа заклала асновы харчовай бяспекі. А на яе базе ўрад узяўся развіваць эканоміку, выкарыстоўваючы танную працоўную сілу і не забываючыся пра адукацыю насельніцтва. З часам на запасе ўжо кваліфікаваныя кадры эканоміку пераарыентавалі на перадавыя тэхналогіі, асабліва ў галіне электронікі. Кітайская рэспубліка забяспечыла штогадовы рост эканомікі на 8-10% і стала адным з 4 так званых азіяцкіх тыграў. Аднак, дзякуючы намаганням Масквы, камуністычны Кітай паступова атрымліваў усё большае міжнароднае прызнанне. Адна за адной краіны разрывалі адносіны з Кітайскай рэспублікай і прызнавалі КНР. Камуністычны Кітай пачалі запрашаць на міжнародныя мерапрыемствы, легалізуючы іх дэ-факта і забяспечваючы новыя кантакты. Кожны поспех Пекіна быў паразай Тайбэя, хоць апошні і дэманстраваў вялікія эканамічныя поспехі, ён па эканамічным і чалавечым і палітычным патэнцыяле на фоне КНР заставаўся карлікам. А тут яшчэ ўплыў СССР, першага саюзніка і памочніка камуністычнага Пекіна. Вырашальнай для міжнароднай палітыкі стала ядзерная праграма Кітая, рэалізаваная пры дапамозе Масквы. У 1964 годзе КНР выпрабавала ўласную ядзерную бомбу, а ў 67-м вадародную. І ў 71 годзе Генеральная асамблея ААН прыняла рэзалюцыю пад назвай «Аднаўленне законных правоў Кітайскай народнай рэспублікі ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый», згодна з якой Кітайская народная рэспубліка атрымлівала членства в арганізацыі і займала месца пастаяннага чальца Рады бяспекі, у той час як Кітайская рэспубліка, то бок Тайвань, пазбаўлялася членства ў ААН і адпаведна міжнароднага прызнання. Найбольш паслядоўным прыхільнікам астраўнога Кітая заставаліся Злучаныя Штаты, але нават яны ў 79-м вымушаны былі прызнаць Кітайскую народную рэспубліку і адпаведна разарваць адносіны з Тайванем. Што праўда, гэты разрыў быў хутчэй фармальным, чым практычным. Ну а на самім Тайване адбывалася паступовая дэмакратызацыя, якая ўрэшце рэшт прывяла да з'яўлення апазіцыйнай дэмакратычнай прагрэсіўнай партыі і адмены ваеннага становішча ў 1987 годзе. У цяперашні час за месцы ў парламенце дэмакраты на роўных змагаюцца са старым добрым гамінданам. Такім чынам складалася цяперашняя сітуацыя, калі КНР лічыць Тайвань сваёй правінцыяй і мараць рэалізаваць гэтае перакананне на практыцы. ЗША хоць і фармальна не прызнаюць Кітайскую рэспубліку, але практычна падтрымліваюць яе і абараняюць сваёй ваеннай сілай. Прынамсі, пакуль што. Ну, а вы працягвайце падтрымліваць беларускія рэсурсы і памятайце, што кожны атрымае ўзнагароду па лайках сваіх.